Добрага дня! Няспынную плынь часу мы разварочваем у іншы бок, каб дасягнуць глыбінных пластоў нашай культуры. Шукаем старадаўнія беларускія песні, рухаемся наперад у мінулае. Завіталі ў вёску Іванова Слабада. Як заўжды, я маю намер пазнаёміць вас з яе гісторыяй і, канешне, з носьбітамі тутэйшага фальклору. Так што будзьце побач. А ў крывого танца да не поведу конца, хоць поведу конец на бацейку дворе, а ў бацейком дворе там дзеўкі гуляюць, цветочки зрываюць, цветочки зрываюць, песеньку спеваюць. Ну, гэты танец танцуюць у нас у вёсцы. Обычно его танцуют вот, в весенние праздники, весенние карагоды. Вот на Пасху. Карагод водим, а потом раз и ў крывы танец. И цепляются малые, старые, и пошли гэты, и занимаем вельмі много места, и, ну, интересно всем так вот бежать и крывы танец. Пошла я у лес по калину, калины я в лесе не нашла. Нашла только старую дорожку, которая травою заросла. Не пой соловейку так рано, а пой соловейку при заре. Не задавай сердцу печаль, что я на чужой стороне. Коллектив организованный давным-давно, ён з войны. 57-м. Да, где-то так, с таких годов. А ну, я... менялись поколения, менялись. А старейшие уходили, молодейшие приходили. Был Туровский район, и там дубник такие, и нас возили туда вступать. Фестиваль. Фестиваль такой был. Да. И мы на фестивале спевали. Да, спевали. Мы рады, что нас взяли. Да. Что же нас взяли? И вот уже это все, и спеваем, и спеваем, и спеваем. От бачков, от бабов. Все же это, мы ж были малые, с войны что тоже. Бацьки матери ночь под хатами сидели, призба эта. Ночь не утихали были песни. Синее моречко глибоке, где не видела море дна. Живут маменьки далеко, где не видела года два. Ой, на что ж ты мне, мамка, где я пятницу родила? Всем подолечки уделила, а мне долечки не дала. О, месяц кому ясной, а мне ноченька да туман, кому жизнь развеселала, а мне горечко да печаль. Сёння мы ў вёсцы Іванова Слабада. Існуе некалькі легендаў пра паходжанне яе назвы. Па адной з іх. Тут нашоў сабе прытулак чалавек, які хаваўся ад прыгоннага права. Спадабаліся яму мясціны, вакол вялікі прыгожы лес, у якім багата было дзічыны, грыбоў ды ягад. Прыйшлося даспадобы і возера, якое кішэла рыбай. Пабудаваў мужык хату і пачаў тут жыць. Ніхто дакладна не ведае, як яго звалі, Ян ці Іван. Але гэты чалавек казаў: у гэтых мясцінах я набыў сабе слабоду. З тае пары быццам бы вёску і пачалі зваць Іванова Слабада. Каліна, маліна, под яром стояла. На вёсцы ёсць чым ганарыцца, і гэта заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь «Журавінка». Суши боится, те даже Боже соши небо, Пойдемо по полю, гнилої картоплі не збираємо, даємо коржиків таких не пеком, бозок, жолуд, все ж ми їли. Товкли, сушили, товкли, потом мололи, да трошки тієї картоплі добавляли, да такі лепешки пекли. Да і їли. А що ж, треба було вживати після війни. Мого батька забрали на фронт, погинув. Маці була сталася, му четверо сталися. Кажуть, осталася одна не хата, а печь. І все село йшло і пекло по очереді хліб, уже з війни. Була матір доченька, доченька одна, не набравши розуму, замуж отдала. Не набравши розуму, замуж отдала. Лихая свекровушка жить нам не дала. Лихая свекровушка жить нам не дала. Посилає раненько по воду меня. Посилає раненько по воду меня. Прилипают рученьки до коромысла. Прилипают рученьки до коромысла. Примерзают ноженьки к белому снежку. З таго часу, як пабудаваў ён сабе хату, пачалі сюды з'язджацца і сяліцца людзі, якія таксама шукалі сабе лепшай долі. 9 кастрычніка ў дзень Іоанна Багаслова яны адсвяткавалі сваю слабоду. Вось чаму ў вёсцы гэты дзень дагэтуль лічыцца святочным. У гэтае свята ў Іванаву Слабаду збіраюцца госці, якіх тут заўсёды радыя вітаць. Непадалёк ад вёскі праходзіў шлях, па якім заможныя купцы ездзілі з Турава ў Кіеў. Яны заўжды адпачывалі ля возера, мянялі коні і ехалі далей. Вяскоўцы клапатліва даглядалі шлях, час ад часу рамантавалі яго. Упадабалі купцы працавітасць і сумленнасць тутэйшых жыхароў і за гэта вызвалілі іх ад падаткаў. За ўсю гісторыю вёскі ніхто не мог прыгадаць яе прыналежнасць нейкаму ўладальніку. Жыхары заўсёды былі свабодныя. По вишневому саду, ой, в коде. Сёння свае песні нам дорыць заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь «Журавінка». Зеленую виноград ходила, зрывала, зеленой виноград кидала, бросала, к милому на кровать. И ты, милой, спи же, да те ты так лежи, солнца не промоешь, я ответу не даешь. Мне достался сирота, не было ни свекрухи, ни свекрова. За сироту пошла. Вот я вам расскажу. Да. Да, товарищи, я сам довоенный человек. Знайшов я то, это колесо, я хоть когда ходив у ліс по грибу. Беру напилька великого, ножа, да й сам собі йду, да й кажу. Світе, начинає, гадок немає. Той, хто плюмакає, буває, той горає знає. А як то сам і примак? Кажуть, уже пришла невестка, этот пришел парубок. Парубок, уже невестка должна и робить, и робить, и угинаться, и что, кто что не зробить, все невестка виновата. Кому добра свекруха попала, так тому той розказує, а кому погано, так що, а що про неї говорити, яке на? И судить не хочется, и хвалить нема кого. Уставала я раненько, умивалася біленько, і писанці не взийшло, моє ліжко розсіло. Ой, пойду я в ліс, подруга, ой, горе мне, горе, не пойду я за старого бородою горе. А пойду я за такого, що й немає вуса, ён на мене кивне мне, а я засмеюся. Мила хату, мила сіні, не засміялася. Вийшла мати, воду брати, не догадалася. У 1924 годзе тут адкрылася школа і клуб. Праўда, спачатку школа месцілася ў старэнькай сялянскай хаце. Таксама працавала хата-чытальня. Сяляне самі падзялілі паміж сабой зямлю, пачалі дапамагаць адно адному будаваць новыя светлыя дамы. У 1928 годзе тут арганізавалі калгас, праўда, спярша ягоная гаспадарка складалася ўсяго з двух кароваў. Косырику сердце ветер повеет, шелковая трава. Асаблівую, вельмі цёплую хатнюю атмасферу сёння для нас і вас стварае калектыў «Журавінка». Шелковая трава на косу налеет, молода вдова и жалю помируй. Не плачь, не журись, молодая вдовушка, что войны, понимаете, ще тоді і раді були. На Юрія нараджуємо юнку, беремо флага, наперечка такого, і йдемо карагодувати. Жанки отдельно, дети отдельно, и карагодом под каждым хату идем. И уже каждая хозяйка стоя заранее, зная, что ей придут карагодники, палить печь и пече блины. Обязательно блинами угостить и яичками. Кто не даст, кто, ну кого е. А мы уже рады этому яйцу, что же, бо мы же есть и хотели. Потом уже по карагодуем идем на жито. И там уже на жите карагодом просим у Бога урожаю. Застрыкаем там елку, оставляем, флага, конечно, забираем, бо с хусты робили, с платка флаги. И вот так, ну, такие брат нас был в Юре. Мы это у нас как закон. А моя мать сказала, что раньше на Юрия, только до Юрия пану дело робили. Себе никто не робил, пану все робили. А пороблять панское дело, отпразднуют Юрий, и уже люди начинали себе дело робить. Ты подай, мать, ключи, да подай, мать, ключи, небеса отворите, да росоньку спустите, да на новое лето, на зеленое жито, а на жито на пшеницу, да на всякую пашницу. Ой, что ж карагод, сам Бог наперед, где корова ходит, то там жито родит, а где не бывает, то там улегает. Треба поглядеть, ті всі наші дети, треба почекати, по яєчку дати. Вось так гасцінна нас сустрэў заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь «Журавінка». Матэрыял багаты, будзе з чаго выбіраць. Таму час вяртацца ў сталіцу. Наша фальклорная вандроўка засталася ў мінулым. У сапраўднасці работа ў студыі гуказапісу. За пультам аранжыроўшчык Кирилл Ермаков, для мікрафону Настя Бикбаева. Ну что, попробуем немножко раньше тебя включить. Так, Настя, давай начнем тогда с первого куплета сразу. Все, тебе комфортно было в ушах? Да, очень хорошо. Ну все. Раз, два, три, эй! Всем привет! При работе над аранжировкой я учел все вокальные особенности Насти и ее тембр голоса, поэтому аранжировка получилась очень легкой. Настя прызналася, што з маленства з'яўлялася фанаткай творчасці Крысціны Арбакайте. З гэтым звязаныя і самыя яскравыя ўспаміны. И насмотрелась на ее номер с двумя мужчинами, она в такой юбке кожаной была пышной. Короче, заставила маму шить мне эту кожаную юбку пышную. И один у нее был хореограф брюнет, второй блондин. У меня папа брюнет, а родной мамин брат блондин. Короче, я заставила их выучить со мной этот номер, и мы потом Всех усадивших на диван, бабушек, дедушек, конечно, с восхищением. Они такие два Аполлона возле меня стояли, и я уже там выпендривалась. При работе над аранжировкой мне пришлось вмешаться в структуру песни, поэтому я добавил припев, что сделало песню более хитовой. Чуть увереннее попробуй, немножко больше напора чуть-чуть. Хорошо? Хорошо, давай. Дарэчы, з дзяцінства Насці Бікбаевай прадракалі кар'еру піяністкі, але сама яна марыла быць зоркай эстрады. Мама как-то проснулась утром и мне говорит: Настя, ты знаешь, вот иди своей дорогой, вот ты ее выбрала, вот ты иди по ней. И все, я уже поняла, что это моя судьба, и я уже буду до конца с этим. Самым важным этапам сваёй спеўнай кар'еры Настасья Бікбаева лічыць работу ў адным са складаў ансамбля «Верасы». Ну что? Настя, спасибо, запись закончена. Теперь у вас есть возможность оценить оригинальный вариант песни с исполнением Насти Бикбаевой. Но я же говорю вам пока. Увидимся. Уставала я раненько, умывалась я беленько, И я хотела бы сказать огромное спасибо коллективу «Журавинка» за такую красивую песню. Спасибо большое, что вы сохраняете наши традиции. Здоровья вам, счастья. Спасибо за такое прекрасное вообще момент, что я могла получить такое удовольствие и за такой опыт.